Ад гэтага часу пачаў Ісус адкрываць вучням сваім, што трэба яму ісці ў Єрусалім і многа цярпець ад старшыняў і ад першасвятароў і кніжнікаў, ды быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. І адвёўшы яго, Пётр пачаў яго папракаць, кажучы: «Хай Бог ухавае цябе, Господзе, і гэта не прыйдзе на цябе». А Ісус, павярнуўшыся, сказаў Пётры: «Ідзі ад мяне, шатан, бо ты для мяне згаршэнне, бо не разумееш тое, што Божае, але што чалавечае». Тады сказаў Ісус вучням сваім: «Калі хто хоча ісці за мной, хай зрачэцца самога сябе і возьме крыж свой і ідзе следам за мной. Бо хто б хацеў уратаваць душу сваю, загубіць яе, а хто загубіць душу сваю за мяне, знойдзе яе. Бо што за карысць чалавеку, калі ўвесь свет здабудзе, а душы сваёй шкоду ўчыніць? Або што чалавек дасць наўзамен за душу сваю?» І паклікаўшы іх, Ісус кажа: «Ведаеце, што тыя, якія ўважаюцца за валадароў народаў, пануюць над імі, ды князі іхнія маюць уладу над імі. Не так будзе паміж вамі, але хто хацеў бы быць сярод вас большым, хай будзе вашым слугою. І хто хацеў бы ў вас быць першым, хай будзе слугою ўсіх. Бо і Сын чалавечы не прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і даць душу сваю на адкупленне многіх». Між тымі, што прыбылі на дзень святочны, каб пакланіцца Богу, было таксама некалькі грэкаў. Яны вось звярнуліся да Піліпа, што быў з Бетсайды Галілейскай, і прасілі яго, кажучы: «Гаспадару, хочам пабачыць Ісуса». Дык Піліп ідзе і кажа Андрэю, а Андрэй і Піліп ідуць і кажуць Ісусу. А Ісус адказвае ім, кажучы: «Прыйшла гадзіна, каб праслаўлены быў Сын чалавечы. Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі пшанічнае зерне, укінутае ў зямлю, не памрэ, дык застаецца адно, а калі памрэ, то прыносіць шмат пладоў. Хто любіць сваю душу, загубіць яе, а хто мае ў нянавісці сваю душу на гэтым свеце, зберажэ яе на жыццё вечнае. Хто б хацеў мне служыць, хай ідзе за мною. Ідзе я, там будзе і слуга мой. Калі хто мне служыць, ушануе яго айцец».